Павло Латушко з нами на зв'язку, заступник керівника Об'єднаного перехідного комітету Білорусі, голова Народного антикризового управління. Добрий вечір, дякую, що ви знайшли час. Добрий вечір, вітаю вас. Пане Павле, Білорусь спільно з РФ нині розпочала ядерні навчання. До тренувань залучили військові частини ракетних військ та авіації. Мінськ, щоправда, стверджує, тренування не спрямовані проти третіх країн. Що насправді і які ризики це все несе для самого самопроголошеного президента? Лукашенко становится шантажистом у интересах Российской Федерации. Он фактично Медведев номер 2 на сегодняшний день у політицы Российской Федерации. Бо Лукашенко не з'являється белорусским політиком. Ён з'являється российским політиком, абсолютно подконтрольным Кремлю, який буде виконувати те, що відповідає інтересам Российской Федерации. Лукашенко яшчэ раней неаднойчы хацеў, каб ядерная зброя павярнулася ў Беларусь. Ён марыў пра гэта, пачынаючы яшчэ з 1994 года. Ён лічыў, што гэта дасць яму магчымасць увайсці ў клуб сусветных дзяржаў, галоўных дзяржаў свету, якія маюць ядерную зброю, значыцца сустракацца з прэзідэнтам США, прэм'ерам Великабрытаніі, прэзідэнтам Францыі. Гэтая мара не збылася, але, наколькі мы разумеем, ён спрабуе вось зараз прадэманстраваць, што ўсё ж такі ядерная зброя яго ёсць, але тут не ідзе пытанне ўжо пра пацісканне рук з кіраўнікамі іншых дзяржаў, тут ідзе пытанне пра шантаж. Але гэты шантаж хутчэй за ўсё выглядае як блеф. Бо я думаю, што Лукашенко сам у першую чаргу вельмі баіцца таго, каб ядерная зброя тактычная была бы выкарыстана з тэрыторыі Беларусі. Яшчэ адна праблема, на якую варта звярнуць увагу, што калі ядерная зброя сапраўды ёсць на тэрыторыі Беларусі, то Лукашенко яе не кантралюе. Ён можа сколькі заўгодна арганізоўваць гэтыя вучэнні, паказваць, што самалёты могуць пераносіць гэтыя ядерныя зарады, там, не ведаю, ракеты нейкія, арешнікі яшчэ можа да гэтага дадаць. Але хто націскае кнопку? А вось кнопку націскае не Лукашенко. Калісьці 2 гады таму назад ён расказваў гэтай прапагандыстцы з расійскага канала, што у мяне будзе чырвоны тэлефон, я падыму слухаўку гэтага чырвонага тэлефона, пазваню Пуціну, ён падыме сваю слухаўку, і мы узгоднім ім нанясенне ядернага удара, і можа загінуць мільён чалавек. Вось так проста, вось ён так расказваў такія байкі. Але няма ў яго ніякай слухаўкі. Калі Пуцін захоча скарыстацца, то он скарыстаецца, але без узгаднення з Лукашенком. І Лукашенко чарговы раз пацвярджае ўсім нам, беларусам і беларускам, што ён з'яўляецца галоўнай пагрозай бяспецы для беларускага народа. Гэта той чалавек, які адказвае за тое, што мішень, ядерная ўжо мішень намалявана на тэрыторыі Беларусі. Яшчэ фактор, які можа тут быць на месцы, я думаю, што он спрабуе дапамагчы Расіі, прымусіць Украіну сесці за стол перамоваў на выгадных для Расійскай Федерації умовах. Що значить надати територію для того, щоб російські війська знову рушили на столицю? Глядзіце, у панядзелак ён сабраў нараду з прэм'ер-міністрам, міністрам абароны, начальнікам генеральнага штаба, і там шмат было прадстаўнікоў сілавога блока, і ён сказаў, што Беларусь, зямля беларуская, тэрыторыя Беларусі будзе тэатрам военных дзеянняў. То есть прамым тэкстам заявляе, што беларуская тэрыторыя будзе тэатрам военных дзеянняў. Наступнага дня ў аўторак ён запрасіў міністра абароны зноў і сказаў, што мы будзем праводзіць мабілізацыю войскаў, бо мы рыхтуемся да вайны. Дай Бог, каб яе не было. То што ж значыцца, надзея на Бога, ці на выпадак, ці на тое, што Пуцін перадумае. Гэта ўсё такая, мне здаецца, сёння выглядае як і ПСО. Інфармацыйна-прапагандысцкая спецыяльная аперацыя дзеля таго, каб зноў жа такі прымусіць Украіну сесці за стол перамоў для таго, каб правесці перамовы ў інтарэсах Расійскай Федерацыі. Пакуль мы не бачым расійскай арміі на тэрыторыі Беларусі, пакуль расійскай арміі няма на тэрыторыі Беларусі, то гэта пагроза ўсё ж такі не настолькі явная. Ну і ще одне, пан Павле, тільки тут додам, що Лукашенко ще каже, що ми будемо ефективно оборонятися, каже він, да? Ну, що типу і для цього він там модернізує свою армію. Але ще, яка чисельність зараз білоруської армії, тому що диктатор також підписав указ щодо призову офіцерів запасу до білоруської армії прикордонної служби. Скільки людей ще може приєднатися до війська, ну і от чисельно, про які цифри можна сказати?
Ну, цифры, яны, конечно, вялікія. Мы аналізавалі сітуацыю падрыхтоўкі Беларусі да вайну, і хто цікавіцца, на нашым сайце Народнага антыкрызіснага ўправлення можа знайсці даклад. Яшчэ ў мінулым годзе мы апублікавалі. Так вось, калі мы кажам пра мабілізацыю вайсковых запасаў у Беларусі, то гэта дзесьці мы падлічылі 289 тысяч вайскоўцаў, радавых і афіцэраў. Калі мы кажам пра тэрытарыяльную абарону, то гэта яшчэ плюс 150 тысяч. Калі мы кажам пра рэгулярную армію, то на сёння яна налічвае 65 тысяч чалавек разам з грамадзянскім персаналам. Але Лукашенко плануе павялічыць армію до 85 тысяч і 50% перавесці на контрактную аснову. Так што мы тут маем з вами абагульненне дзесьці каля 500 000 чалавек. Па-першае, эканоміка Беларусі гэта не вытрымае, это раз. Другое, ён не зможа мабілізаваць такую колькасць людзей. Нават тая мабілізацыя, якая праводзілася апошнім часам, показала, што шмат людзей просто спрабуе адхіліцца ад гэтай мабілізацыі. Ну, па-трэцяе, конечно, Лукашенко, яшчэ раз, самастойна ён не распачне ніякіх агрэсіўных дзеянняў. Ён можа толькі дапамагаць Расійскай Федэрацыі праз інфраструктуру, лагістыку, ну і іншымі спосабамі. Дякую дуже, що ви долучилися. Павло Латушко був на зв'язку, заступник керівника Об'єднаного перехідного комітету Білорусі, голова Народного антикризового управління. Дякую.